Вясна 41-го года. Ганна Пракоф'еўна толькі скончыла 7 класаў вясковай школы і збіралася ў горад, каб паступіць у восьмы і тым самым атрымаць сярэднюю адукацыю, а пасля паступіць на курсы і атрымаць адукацыю настаўніцы пачатковых класаў. Але ўжо праз месяц пачалася вайна. Сям'ю яна адправілася ў эвакуацыю ў Казахстан. Там іх размеркавалі працаваць у калгас. Краіне неабходны быў хлеб і іншыя прадукты харчавання. Жылі прама ў полі, працавалі ад цямна да цямна. Праз 9 месяцаў вырашылі перабрацца туды, дзе дзеці маглі бы хадзіць у школу. І тут для Ганны Воранавай выпала магчымасць трапіць у дзеючую армію. Запісалася адразу, не раздумваючы. Формировался батальон 123-й отдельный автотранспортный. И вот как раз его к Сталинграду готовили. Ну и я туда, как говорится, прибилась. Там надо были повара, а мы там в поле по очереди это готовили, научилась. Ну и с детства, знаете, как в деревне все, уже в 13 лет уже все девочки умеют готовить, все. И меня взяли. И вот с 42 года, с мая месяца, сначала мы отступали до Сталинграда. Были очень трудные дни. Самый страшный это был переправа на Дону. Ну, там даже я была ранена в голову, но мне спасли косы. Коса была вот сюда, и вторая, и осколок попал в косу, пробил одну, вторую, и лишь не сильно в голову. Вось так і дайшла да Берліна, дзе і сустрэла перамогу. До Берлина дошла. В батальоне нас было вот девушек 13. Были они, самый дефицит был в то время, это водители. Вот когда формировался, я уже потом, когда кончилась война, когда уже я встретилась со своей сестрой, которая работала на Донбассе в шахте, что она говорит, что вот этот батальон, который наш, был сформирован с шахтеров. Вось такім апаленым байном было юнацтва Галіны Пракоф'еўны Воранавай. Зараз ёй 93 гады. Аб ёй сёння напісаны кнігі, артыкулы ў часопісах. І ў такім узросце ветэран вядзе актыўны вобраз жыцця і нават чытае на памяць вершы, якія ёй прысвячалі саслужыўцы на розныя святы. А тебе лично, Аня, желаю в новом годе счастливо зажить. Если тайну твою я узнаю, не должна ты, Анюта, тужить. Я желаю, чтобы парень любимый, чтобы очень крепко тебя любил, чтобы счастье не шло тебе мимо, чтобы был рядом, кто тебе мил. И вы знаете, все вот это, что он мне пожелал, у меня сбылось.